Ой, что за сонное царство? Сдалек ехали до Дании, другого обраного короля польского, великого князя литовского Стефана Баторы. Чули про такого? Что чули? Сегодня самое все цікавое, важное, про яго я вам распавяду. Гэтыя земли позднее передавались іншым родам, шляхецким, магнатским, и калі приезжали гости до гэтых гаспадароў, их таксама сустракали не абы як, а адмысловым чынам па-шляхецку, згодна старажытнаму цырыманіялу. Згодна гэтаму цырыманіялу, калі прыязджалі госці, да іх абавязкова мусіў выйсці чалавек, які б сустрэў гасцей, сказаў ім вітальную прамову, у вочки паглядзеў тым гасцям і вырашаў ужо далей. Варта іх за браму пускаць, ці гнаць у брычку і да хаты. Як вы лічыце, пускаць? Калі гасцей сапраўды чакалі, калі было бачна, што госці гэта заможныя, шаноўныя, то іх сустракалі адразу разам з музыкамі, якія гралі ў іх гонар вітальны марш. А каб падкрэсліць усю ўрачыстасць цырымоній, таксама могуць далучацца конныя вершныя скорбы. 1000 гадоў таму нашы навукоўцы нават і зараз дакладна не ведаюць. Але яны існуюць па ўсім свеце, маюць месца і ў нашай гісторыі. Ну а самы вядомы кромлік, напэўна, вы ведаеце, дзе знаходзіцца, як ён завецца. Кромліхаў. Яму 4500 гадоў. Ён выкарыстоўваўся ў якасці так званай абсерваторыі. Ну а будаваліся кромліхі заўсёды па адной схеме прыкладна. 12 вялізных вертыкальных камянёў размяшчаліся па колу дыяметрам 12 метраў. Дарэчы, такія камяні завуцца менгіры. Маглі яны размяшчацца і ў некалькі радоў чалавека. А гісторыя яго ўходзіць далёка ў часы палеаліту. Палеаліт, каменны век, і пачаўся на нашай тэрыторыі 100 000 гадоў таму. На пачатку палеаліта з'явіліся першыя людзі, неандэртальцы. Ну а ўжо значна пазней, амаль напрыканцы палеаліту, краманьёнцы, якія былі падобныя ўжо да нас з вамі, на сучаснага чалавека, і закчоры, на сценах якіх ужо ў тыя часы яны малявалі сцэны з палявання. Знаёмы такі малюнак з падручніка гісторыі, так? І буданыя абцягнутыя скурамі буйных жывёл. Клімат у тыя часы быў, хадзілі ў скураным адзенні. Галоўны занятак мужчын быў паляванне. Ну а жанчыны чым займаліся ў тыя часы, як мяркуеце? Ежу, шылі скураное адзенне, выраблялі гліняны посуд. Ну, збіральніцтва, магчыма, на шопінг, так, перайшло. У астатнім тое самае. Але ж галоўны